Гэты будынак з калонамі на Леніна 20 ведае не адно пакаленне мінчан. Ды што там мінчан, 17 год запар кожны беларус бачыў яго фасад на тысячнай купюры. Цяпер яна не ў абарачэнні. Але ж будынка магло і не быць ні ў такім выглядзе, ні на гэтым месцы. Алена Аладова разам з архітэктарам Бакланавым хацелі паставіць музей там, дзе цяпер стаіць міністэрства замежных спраў, на пагорку, адкуль бачная Свіслач. Толькі ўявіце, на гэтым месцы стаяў бы вялізны маёнтак з тэрасамі і паркам. На жаль, гэты варыянт не ажыццявіўся. Музей уціснулі ў вуліцу Леніна, вузкую і маленькую, нават фасад не бачны. Ды і да новага эскізу будынка, кажуць, прыклаў сваю руку суровы Лангбард. Будаўніцтва пачалося ў 1952 і скончылася праз 6 гадоў. Ходзяць чуткі, што за гэтыя 6 гадоў архітэктар Бакланаў, які трывала перажыў нямецкі палон і жахі партызанскага жыцця, кіраўніцтва Саюза мастакоў і Саюза архітэктараў адолець не змог і зарабіў язву. Гэта алегорыі жывапісу жанчына і скульптуры мужчына, якія выклікалі ў архітэктара Бакланава асаблівае абурэнне. Мастацкі савет таксама адзначыў нізкі мастацкі ўзровень выкананай працы, аднак адзначаная скульптура невядома па якім загадзе была адфармавана, пісаў ён. Аўтар праекта патрабаваў прыбраць іх чым далей, але яго ніхто не паслухаў. Союз художников тайно от него, так сказать, установил эти скульптуры и не предупредил его, архитектора здания, в результате чего он не присутствовал на открытии музея, потому что слег с жестоким обострением язвенной болезни. Гэта быў першы будынак у Савецкім Саюзе, спраектаваны і ўзведзены наўмысна для музея. 10 прасторных залаў на двух паверхах, скульптурны партрэт Леніна па цэнтры каланады параднага вестыбюля. Яго кантраст са змрочным і брутальным фасадам. Вестыбюль музея быццам скапіраваны з вестыбюля адміралцейства ў Петербурзе. Хаця чаму быццам? Ён скапіраваны з вестыбюля адміралцейства ў Петербурзе. Параднасць ампіру. Відаць, Бакланаву не даваў спакою яго няздзейсны праект казачнага палаца 1949 года. Мастерская архитектора Бакланова находилась на улице Ленина. Аладова жила неподалеку. И вдова Бакланова вспоминала, что они в папиросном дыму, потому что оба нещадно курили, но это послевоенное поколение, обсуждали каждую деталь этого здания, пытаясь уместить вот в эти отведенные им деньги все, что только может быть. Аладаву хвалявала ўсё. Нават вось гэтыя бронзавыя трымальнікі. Яна меркавала, што бялюткую мармуровую лесвіцу зможа адцяніць малінавая дывановая дарожка. І ўсе наведвальнікі будуць урачыста ўзыходзіць па ёй у экспазіцыйныя залы. Звонку на порціку, гэта значыць над усёй галерэяй з калонамі, скульптура «Слава» з лаўровым вянком у руцэ. Аўтар Андрэй Бембель. Что это означает? Это означает, что каждый художник, который пришел сюда с картиной, принес сюда картину, предполагается, на выставку, это же галерея проектировалась, и картина была куплена, уже увенчан славою, увенчан лавровым венком. И уже, если бы вот была специальная экскурсия по скульптурному наследию Андрея Бембеля вот в музее, то, конечно, мы бы поговорили об этой венчающей скульптуре и вспомнили бы об Академии художеств, которую он окончил. Старейшее заведение венчалось скульптурой Минервы. Скульптура нашей этой славы на музее белорусском – это привет оттуда, это какая-то связь не только времен, но и школ. Дзяржаўны мастацкі музей БССР, так стала называцца былая карцінная галерэя з 10 ліпеня 1957 года, адкрыў дзверы 5 лістапада 1957. А незадоўга да гэтага жыхары бліжэйшых дамоў назіралі сюррэалістычнае відовішча. И была машина, грузовик. Туда погрузили все скульптуры. Эти скульптуры мы нежно обнимали, чтобы они никак не соприкасались друг о дружку. А что касается картин, то все работы, картины перевозили буквально на руках. Каждый сотрудник имел одну или две работы, если маленькие. Мы с картинами, как в крестном ходе у Репина, шли. На плечах у нас были самые ценные работы, чтобы они были в полной исправности. Экспазіцыя новага музея распачалася усебеларускай выставай. Калекцыя ўжо тады дасягнула даваеннай колькасці і налічвала каля 3000 твораў рускага, савецкага і беларускага мастацтва. Я знаю, что муж Елены Васильевны Аладовой, он редко-редко приходил в музей. Он не мешал ей никогда в работе. Но она постоянно это музей, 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 работа, работа. Она безумно любила. Это тот пример, как надо любить музей и жить ради этого музея. Ну вот как делалась экспозиция, например. Вот открывается выставка через каких-нибудь 5-6 дней. Порой даже всю ночь делается экспозиция. На следующий день Елена Васильевна приходит и говорит: «Все снять, плохо». Делается все заново. Вот она такая была. Залы рускага мастацтва ўражвалі багаццем і якасцю здабытага жывапісу. Вядома, Аладава была задаволена. Аднак на той час у горадзе не было болей буйных выставачных залаў, акрамя як у Дзяржаўным мастацкім музеі БССР. І, адпаведна, не было месца для рэспубліканскіх выстаў, якія праводзіліся рэгулярна, то да 1 мая, то да чарговай гадаўшчыны Кастрычніцкай рэвалюцыі. І вельмі часта даводзілася здымаць беларускую экспазіцыю на першым паверсе. И это проходило совершенно ужасно, потому что каждый художник претендовал на лучшее место в этих пяти наших нижних залах и хотел, чтобы его повесили картину выгодно. И она была хорошо освещена и смотрелась прекрасно. Были ужасные споры, были гневные какие-то письма Министерства культуры. Но надо сказать, что авторитет Аладовой, которая делала экспозиции этих выставок, был превыше всего. Если Аладова так повесила и выбрала именно эту картину этого художника, а не эту другого, значит, так тому и быть, потому что ей доверяли, она пользовалась авторитетом, ее очень и очень уважали. А у нас в первом зале было древнебелорусское искусство, а через ширму, ну, через стенку, вернее, работы русских и белорусских художников XVIII века. Потом во втором зале у нас было русское искусство первой половины XIX века. Особенное впечатление всегда производила картина «Болгарские мученицы». Поэтому, когда приходили люди с Востока, у нас эта картина покрывалась какой-то тканью для того, чтобы никто не видел ее. Гэта Ірына Васільеўна Назімава, мастацтвазнаўца, экскурсавод і проста прыгажуня. Яе партрэты пісалі Стальмашонак і Ахрэмчык. Яе называлі рыцарам мастацтва, такая ж адважная і прынцыповая. Яна да гэтага часу захоўвае свае строі, якія шылі спецыяльна для музея. Іх у яе цэлы чамадан. Вось толькі касцюм, у якім яна правяла першую экскурсію ў новым будынку музея, гэта было ў 1957, яна ўжо некаму аддала. Приходили из телестудии и хотели обязательно, чтобы я провела экскурсию. А я тогда вообще так стеснялась. Вначале совершенно пришла делегация из Польши. Ой, они, конечно, смотрели с удовольствием. Интересно то, что я, когда вышла к ним в белом костюме с красной вставочкой, это же флаг польский. Вот, в общем, принимали меня как свою. Ніводны супрацоўнік не прымаўся на працу без прыватнай гутаркі з дырэктарам. Усіх яна ведала асабіста. Некаторых, асабліва карысных спецыялістаў, заваблівала ў Мінск з усяго СССР, паабяцаўшы кватэры і пасады. В Ленинграде, в Государственном русском музее, все том же, она нашла Ирину Николаевну Паньшину, которая работала в Русском музее в отделе народного и прикладного искусства. Она сделала предложение Ирине Николаевне, от которого очень трудно было ей отказаться. Она предложила ей переехать в Минск с предоставлением ей двухкомнатной квартиры в центре города. И надо сказать, что Ирина Николаевна Паньшина русская до глубины души своей, настоящая русская женщина, сделала для искусства Беларуси, может быть, больше, чем многие-многие природные белорусы. Народны мастак Іван Міско пераконвае, калі б не Аладава, невядома, дзе і кім ён быў бы зараз. Тогда Елена Васильевна Аладова меня пригласила в художественный музей. Там надо было сделать патинировку скульптур. Потому что было очень много скульптур, и надо было привести их в порядок. Я-то всю работу выполнил, открылся музей, и после этого Елена Васильевна, не знаю, как я приглянулся, в общем, пригласила меня на работу. Я был очень доволен, то, что я остался в Минске, и была возможность такая поработать. У канцы 50-х будучы народны мастак рэстаўраваў музейныя скульптуры, друкаваў афішы і вокладкі для каталогаў, не грэбаваў працай грузчыка і кур'ера. По тем временам ведь у нас и не было своих реставрационных мастерских. Это надо на реставрацию было возить или Питер, или в музей Третьяковки. Но и не так легко было доступиться к этим реставраторам. Они все были загружены. И я вспоминаю, что Елена Васильевна за свои деньги ходила на базар, вот купит говядину, ножку. Мы заворачивали ее, промачивали в уксусе, чтобы довести. Это лето, жарко. Я возил. Это надо было как-то задабривать этих реставраторов. Паводле падлікаў за 1956 год галерэю на плошчы Свабоды наведала 9577 чалавек. У 1958, праз год пасля адкрыцця новага будынку, ужо 76 277 чалавек. Гэта ў 8 разоў больш. Кожны мінчанін лічыў за абавязак убачыць калекцыю, сабраную Аладавай. Это было ее страстью. Страстью, вот вы знаете, кто подсаживается на иглу коллекционирования, тот уже не может с нее слезть. Мне кажется, что аладовская вот эта несколько авантюрная страсть, она продолжалась до конца ее жизни. И не только с русским искусством и общением с российскими коллекционерами, но и в том числе при собирании икон, например. Именно она организовала первые экспедиции по заброшенным церквям и костелам. Именно она нашла наши знаменитые радзивилловские портреты из Несвижа, которые были грязными рулонами. Заір Азгур, блізкі сябра сям'і Аладавых, узгадваў, што муж Алены Васільеўны Мікалай Ільіч, які атрымліваў добрыя ганарары за свае кантаты ды араторыі, жартаваў: «Я граю на Ленін музей». Так, Аладава вельмі часта улазіла ў сямейны бюджэт, каб папоўніць калекцыю музея. Вось гэтая скульптура, якая зараз стаіць у гасцёўні дома Аладавых, таксама набытая за свае родныя. Фігурку прапаноўвала Алене Васільеўне адна ленінградская калекцыянерша разам з ужо абранай для музея карцінай. Дама настойвала, маўляў, без скульптуры карціну не мусіць аддаваць. Давялося дадаць 1500 за, кажучы папросту, кавалак мармуру. Непатрэбную ж фігурку Аладава нават не ўзяла з сабою Мінск. Пакуль не патэлефанавалі з дырэкцыі выстаў і панарам Міністэрства культуры СССР і не патрабавалі забраць нарэшце сваю маёмасць. Аднойчы Алена Васільеўна увяла калекцыю Лідіі Русланавай, з якой вельмі сябравала, у Траццякоўскай галерэі. Русланова была этапіравана ў ГУЛАГ па справе яе мужа генерала Уладзіміра Крукава. Гэта была змова вайскоўцаў. Паколькі Русланова магла загаманіць на ўсю краіну, яе таксама арыштавалі. Спявачка прабыла ў лагерах 6 гадоў. Пасля смерці Сталіна Жукаў яе вызваліў, але карціны, 132 з яе цудоўнай калекцыі, былі арыштаваны і перададзены на захаванне ў Трацякоўскую галерэю. Ну, третьяковцы знали, что из ГУЛАГа мало кто возвращается, тем более, что она была женщиной уже не молодой. Поспешили кое-какие произведения уже записывать в инвентарь. Калі ж Русланова ўсё ж такі вярнулася, ёй давялося праз суд забіраць сваю калекцыю. І ўсё роўна частку твораў не аддалі. Безумоўна, спявачка моцна раззлавалася і пайшла на прынцып: больш нічога не прадаваць трацякоўцы. Тут Елена Васильевна с приездом в Москву вместе с министром культуры, с целой свитой сотрудников и подарками приезжает к Руслановой и потихонечку начинает закупать у нее произведения, которые являются шедеврами русской живописи. Паездкі Аладавай да Русланавай родныя называлі анекдатычнымі. Перад кожнай з іх Алена Васільеўна смажыла кумпяк, варыла сваё фірмовае бруснічнае варэнне з ігрушамі і вось так, абвешаная пакетамі, накіроўвалася ў Маскву. Приехали мы к Руслановой, стол стоит, великолепный белый рояль. Елена Васильевна говорит: «Боже мой, были бы у меня деньги, я взяла бы этот белый рояль и поставила в моем музее, в моем музее». Мы сидели за столом, пили коньяк. Но самое интересное, что этот коньяк Русланова запивала кефиром. Вот я никогда не забуду. Яшчэ адна знакамітая сяброўка Аладавай, міністр культуры СССР Кацярына Аляксееўна Фурцева, называла яе беларускім Трацяковым. Мастацкі музей БССР параўноўвалі з Трацякоўкай, але ўжо зусім не са станоўчага боку. Когда ее обвиняют, что она якобы хотела здесь создать вторую Третьяковку, а не Национальный музей, то это неправильно. Конечно, она понимала значение своего искусства, национального, потому что она была экскурсоводом на первых вот этих еще националистических, как тогда говорили, всебелорусских выставках 20-х годов, где выставлялись художники, впоследствии многие из которых были репрессированные. Она все это прекрасно понимала. Аладова сумела сделать так, что наш музей, Государственный художественный музей, считался третьим после Третьяковской галереи и Русского музея. Алена Аладова імкнулася набываць тыя работы, якія былі напісаны ў Беларусі, ці тых мастакоў, у біяграфіі якіх быў беларускі след. Такім чынам былі набыты калекцыі Хруцкага, Жукоўскага, Заранкі і, безумоўна, Белыніцкага Бірулі. Зараз у гэта цяжка паверыць, але болей за паўстагоддзя таму ў Беларусі мала хто ведаў Вітольда Белыніцкага Бірулю. Менавіта Алена Аладова упісала яго імя ў гісторыю беларускага мастацтва. Белоницкий Бируля очаровал ее. И выяснилось в разговоре, что они по линии матери являются родственниками. Конечно же, она была очарована и его живописью. Она сразу увидела в этом художнике, который родился в Могилевской губернии, который уехал в Россию, жил в Москве, потом в Подмосковье, потом в Тверской губернии, практически всю жизнь прожил. Она сразу увидела в нем белорусского художника, почувствовала в нем этот белорусский ген. Напрыканцы 40-х мастак прыязджае ў Беларусь пасля 50 год адсутнасці. Яму даюць урадавую белую дачу ў Курасоўшчыне пад Мінскам. І на працягу 2 месяцаў Белыніцкі Біруля піша болей за 30 пейзажаў. Они жили вместе с Антоном Стефановичем Бархатковым, он его сопровождал в поездке на Беларусь, на белой даче Пономаренко тогда. Оба очень плодотворно работали. Это были большие друзья. Антон Стефанович был учеником Витольда Каэтановича Белыницкого Бируля. Мне кажется, что она убедила Белоницкого Бирулю, что он белорусский художник. Он получил первым среди белорусских художников звание народного художника Беларуси, не 50 лет не бывав в стране. У 1948 Бялыніцкі Біруля на другім з'ездзе мастакоў заяўляе пра тое, што ён беларускі мастак. Алена Аладава і Якуб Колас плануюць адкрыць яго музей у Мінску. Аднак планы парушаюць раптоўная смерць дачкі Любы і, як след, інсульт мастака. Але Аладава, нягледзячы ні на што, працягвае упарта весці перамовы з удавой мастака і купляе ў той цэлую калекцыю работ, а таксама ўсё абсталяванне яго лецішча «Чайка» ў Цвярской вобласці. Во-первых, этюдник, палитра. Потом вот этот гостиный стол овальный с лампой, вот удивительной керамической лампой, стекло там, наверное, итальянское или какое-то, ваза вот эта петродворцовская, стол красного дерева, круглый гостиный, ваза. Я не знаю, как она еще осталась, вот ее берегли, конечно. Так, у Нацыянальным мастацкім музеі апынуліся 342 карціны Бялыніцкага Бірулі, а сам ён стаў класікам беларускага мастацтва. Пра мастацкае чуццё Аладавай ходзяць легенды, а магчыма, гэта і не легенды. Яна адчувала шэдэўр, нават калі той знаходзіўся ў зусім жахлівым стане. Яна дамаглася, каб з кальварыйскага касцёла, з самых старых могілак Мінска, быў забраны нейкі твор на вялізным брудным палатне. Не бачна было, што там за выява. Ніхто не разумеў, што гэта. Але Алена Васільеўна прачытала ва Уладзіслава Саракомлі, што на гэтай анучы павінна быць работа Яна Дамеля «Маленне аб чашы». И только через 60 лет у нас появились условия, огромный реставрационный стол, на котором можно было разложить этот холст. И четыре реставратора к 95-летию Минска отреставрировали этот холст, который находится сейчас в экспозиции музея. Это единственный Дамель у нас. Аднойчы, і гэта ўжо зусім неверагодная гісторыя, Алена Васільеўна мела неасцярожнасць паскардзіцца начальніку аддзела музею Рабінкіну ў Маскве, што, маўляў, у Мінску не хапае работ перасоўнікаў. Пасля чаго высокі чыноўнік ледзь не закіпеў. Яшчэ чаго перасоўнікаў ім не хапае. Можа, і Пукерава ў Мінск аддаць? Шукайце самі, можа, пашанцуе. І што вы думаеце? Пашанцавала. Прывозіць неяк у Мінск Аладава знакаміты «Няроўны шлюб». Карціну Васіля Пукерава Аладава набыла ва ўдавы Уладзіміра Дурава, знакамітага цыркавога артыста. Тая прадала яе, бо лічылася, што гэта палатно добрая копія, а арыгінал, як усім вядома, вісіць у Траццякоўскай галерэі. Аднак пасля ачысткі экспертыза пацвердзіла, што прывезеная карціна самы што ні на ёсць арыгінал, проста пазнейшае аўтарскае паўтарэнне, пра што сведчыць подпіс мастака і дата. «Неравный брак», кстати, видели, но никто не распознал в нем подлинник. А она, ее спрашивали: «Елена Васильевна, а что у вас за метод? Как вы определяете подлинность?» Она: «Ну, я смотрю, смотрю и определяю». Немалы і вельмі радасны прыбытак у калекцыі музея здарыўся на пачатку 60-х. У Мінск вярнулася частка даваеннай экспазіцыі карціннай галерэі, каля 500 твораў. 1960 год очень важен для белорусского искусства. Есть такой знаменитый музейный акт. Все наши сотрудники его знают. Номер 30, акт номер 30 от 1960 года. Он многостраничный. В этом акте указаны все произведения старой довоенной коллекции, которые были найдены в Кенигсберге, на территории Германии, поступили в Павловское хранилище и вернулись, смотрите, через сколько лет. А гэты экспанат паступіў у фонды музея яшчэ ў 44-м, калі пра гэтыя сцены ніхто нават і не марыў. Скульптура героя Мікалая Гастэлы была першай ваеннай работай Андрэя Бембеля і стала першай яго работай у зборы музея. Работа была выставлена ведь еще в самый разгар войны, еще только-только перелом какой-то намечался. И выставка, собственно говоря, была вот эта вот московская, в Третьяковской галерее в начале 1944 года была как раз посвящена, ну, объединению всех творческих сил вокруг идеи вдохновить на победу, поддержать морально. Что касается других работ Андрея Бембеля, то здесь их целая коллекция хранится. Среди них есть интересные очень камерные работы, портреты, портреты близких, в частности, вот моего отца в детстве. Очень хороший мраморный портрет, он был выставлен вот какое-то время назад. Зразумела, Бембель вельмі часта завітваў у музей, але яшчэ часцей яны з Аладавымі бачыліся за яго сценамі. Андрей Онуфриевич любил обильное и веселое застолье. Вот. И, собственно, в этих встречах, долгих, затяжных, Насколько я их даже смутно в детстве, по детству помню. Собственно, рождались, наверное, и многие идеи. И это было первое место, где делились какими-то соображениями. Зрэшты, пра застоллі ў доме Аладавых таксама хадзілі легенды. Знатнае баляванне ладзілася і для душы, і па справе. Вельмі часта за сталом вырашаліся пытанні міжнароднага маштабу. И когда приезжали какие-то зарубежные делегации, они их принимали у нас дома. За наш счет, конечно. Фірмовыя кулябякі, запечаныя кумпякі, але ўсё гэта для калег і калекцыянераў. Дзецям забаранялі ласавацца прысмакамі, хоць і вельмі хацелася. Аладавы не маглі дазволіць сабе такога меню. Усе грошы ішлі на музей.